19 жанчын з усёй Гомельскай вобласці атрымалі сёння ордэны маці. Урачыстая цырымонія адбылася ў грамадска-культурным цэнтры. Тут прайшоў перадсвяточны прыём жанчын, прымеркаваны да Дня маці. На яго запрасілі 40 прадстаўніц нашага рэгіёна. У сям'і Дабрушанкі Наталі Драбковай 11 дзяцей. Пяцёра сваіх і шасцёра прыёмных. Яе прафесія адна з самых ганаровых. Жанчына – выхавацель дзіцячага дома сямейнага тыпу. Інакш кажучы, працуе мамай, дае любоў і пяшчоту хлопчыкам і дзяўчынкам, які не змаглі атрымаць іх ад сваіх біялагічных бацькоў. Кажа, што іншага лёсу зараз не ўяўляе. Мои дзеці очень понятлівыя. Мы воспитали сваіх дзяцей. Вот біялагічных они очень понимают, они заботятся о этих дзецях. Вот маленькія к нам, которые детки приходят, они, у нас нет разделения такой мое, твое. Ордэны маці атрымалі 19 жыхарак нашага рэгіёна. Усяго ж такую ўзнагароду маюць амаль 1500 жанчын. Самым прадстаўнічым на сённяшнім прыёме быў Акцябрскі раён. Адсюль на ўрачыстую цырымонію прыехалі адразу 5 жанчын, якім уручылі ордэны маці. На мерапрыяцці ўдзельнічаюць жанчыны заслужаныя, якія з'яўляюцца прафесіяналамі на рабоце, маюць апрэдзелёныя дасціжэння, но в то же время они находят время и возможность для достойного воспитания нового поколения. Зараз у рэгіёне проживаюць звыш 16 тысяч сем'яў, якія выхоўваюць трох і больш дзяцей. Сем'яў, дзе растяць пяцёра і больш, на Гомельшыне каля 900. Падтрымка маці, які ствараюць вялікія, моцныя сем'і, прыярытэтная задача дзяржавы. День матері – это тот праздник, когда мы говорим слова благодарности нашим многодетным семьям, нашим мамам, вручаем ордена матерей и говорим им добрые слова за то, что они являются непосредственно той ниточкой социальной политики, которую проводит сегодня наш глава государства. Мы таксама далучаемся да віншавання і жадаем усім беларускім маці адчуваць клопат не толькі дзяржавы, але і сваіх родных. Марына Джалая, Вольга Канавалова, Ігар Марышынка, Тэлерадо, кампанія Гомель.